Поехали! Прогучала команда со студии белорусского радио «Далекую Москву» и полилася песня. Ее голос набирал моц. И никто не поверил бы, что хвилину назад яна вся колотилася. У прамым эфиры спевала заслуженная артистка БССР Ганна Радзько. Сегодня в программе «Беларусь як песня» мы звернемся до репертуару спевачки и послухаем яе чароўны голос. Запись, з якого пачнем, захоўваецца ў фондзе Белтэлерадыёкампаніі 43 гады. І ў нас ёсць рэдкая магчымасць яго паглядзець. А сказалі пра мяне небыліцу. А сказали про мяне молодицу, а сказали про мяне небылицу, что я молода была, неразумною росла, что не умею я ни кази, ни прости, что нямам я ничего надевать, что нямам я ничего. Пришла я молода луговиной, закрутилась я вся лопушиной, и приехала, взяла до соседнего села, на беседу я до Янки соседа. Чарка кругом поплыла медовая, на ускоки я пошла молодая. Застаться, целоваться, и он пошел обниматься. А я молода была, неразумною росла, я не стала от его ратоваться. Я до дому не пошла с этой хаты, со мной Янка молодый суховатый. 8 деток народжу, а суседкам я скажу, треба в осені лічить кураняти. 8 деток народжу, а суседкам я скажу, треба в осені лічить кураняти. Ганначка, заспявай! Просили жанчыны маленькую Ганну Радзько падчас адпачынку на сенакосе. І яна спявала ім літоўскую народную песню «Петушок». Ганна нарадзілася на хутары каля вёскі Банцавічы на Лічыне. Разам з маці хадзіла на працу, чула народныя напевы. Запамінала, а пасля спявала сваім родным. Выступала ў школьнай самадзейнасці. Затым стала салісткай народнага ансамбля «Лічанка», з якім пабывала ў многіх мястэчках Беларусі, у Польшы і Літве. Гэты вопыт не раз яшчэ дапамагаў Ганне ў жыцці. Наступная песня калісьці гучала ва ўсіх рэгіёнах нашай краіны. Беларускія мытнікі заказвалі яе абавязкова ў выкананні Ганны Радзько. У фондах Белтэлерадыёкампаніі захаваўся запіс 1983 года. Знакаміты пах чабаровы. Я не ведаю сама, что со мной здарылася. Я додому шла одна, и с дороги збілася. Мне пусти каля раки, я ж пайшла дубровой, голову мою кружил пах чабаровы. Что скажу матулі я, як часінай познею, я дзюрюся перад ёй ласкавай грознаю. Что скажу, схаваю я одер той дубровы, я ж у хату принесу пах чабаровы. Я ішла і все ішла, аж пакуль стамілася, і не ведаю сама, як з Ігнасцем
скажу, матулі я, як часінай познею, я з'явлюся перад ёй, ласкава і грознаю, што скажу, схаваю, як водар той дубровы, я ж у хату прынясу пах чабаровы. Небо зяло над землей яркой вечерницею. Мы сидели долго зим с любым над крыницею. Только тихие дубы чули наши змовы. Ой, весна моя, весна, пах чабаровы. Что скажу, матулі я, як часінай познею, я з'явлюся перад ёй, ласкава і грознаю. Что скажу, схаваю, як водар той дубровы, я ж у хату прынясу пах чабаровы, пах чабаровы, пах чабаровы. Ганочка, ти чуєш, як співати? Посяді, послухай інших. Нам треба пошукати самые лепшие варіанти. Мастацкі кіраўнік камерна-інструментальнага ансамбля беларускага тэлебачання і радыё Леонід Смялкоўскі да самага вечару працаваў з артысткай над песняй. Яна прапускала яе праз сябе, пражывала, вучылася даносіць кожнае слово да слухача. Як успамінае паэт Владзімір Карызна, яшчэ адна салістка ансамбля, Тамара Раеўская, нават выказвала творчую рэўнасць да Ганны. Дарэчы, патрапіць на радыё Радзько дапамог усё той жа Смялкоўскі, які шукаў маладыя таленты па ўсёй рэспубліцы. Ён паслухаў яе голас і вырашыў, што нават без музычнай адукацыі Ганна інтуітыўна спявае лепш, чым іншыя. Трэба толькі дапамагчы адшліфаваць дадзенае прыродай. Падчас усесаюзнага конкурса музычная камісія з Масквы запісала артыстам па 2 песні. Затое Ганне Радзько зрабіла выключэнне і запісала 8. Сярод іх была кампазіцыя «Дзве каліны». Каліна ў чырвані, каліна росная, краі лясістыя, краі азёрныя, а вось у стэпе ў нас каліна розная, і па лагах расце каліна чорная, каліна чорная на снежнай заметі, нібы слядамі куль зямля позначана, і горыч памяці, далёкай памяці, яшчэ не страчана, навек не страчана. Бойцы ходили тут у рукопашную, осколки острые и ржой покрылися, ды память полнится сябрами
Які гучны хлопец! Першае, што падумала Ганна Радзько пра Александра Халшанкова. Яна ў той дзень займалася па вакалу з кампазітарам Леанідам Смялкоўскім. І тут заходзіць малады чалавек у вайсковай форме і фуражцы. На ўвесь пакой вітаецца, смяецца, размахвае рукамі. Яго весялосць, энергічнасць, адкрытасць усяму і ўсім настолькі падкупілі Ганну Радзько, што яна выйшла за яго замуж. Зараз паслухаем у выкананні спявачкі песню «Дагани маё каханне». Запіс 1986 года. Выйду поле росное, выйду поле чистое, где трава высокая, грае шаўкавістая. Я куня була нога, клікну хутка нога, паляціць ён ветрыкам у дарогу доўгую, паляціць ён ветрыкам у дарогу доўгую. Ой, высока, зорка свеціцца ўначы, ненаглядны мой далёка, да яго мой конь скачы. Дагани маё каханне, юнацтва дагани, да жаданага спаткання свайго бегу не спыні, да жаданага спаткання свайго бегу не спыні. Там сустрэну мілага хлопца ясна сокала, прычакала, верыла майго чарнавокага. Адшукаю поле я і коня буланага, толькі дзе ж ты, любы мой, каханы мой, толькі дзе ж ты, любы мой, каханы мой. Ой, высока, зорка свеціцца ўначы, ненаглядны мой далёка, да яго мой конь скачы. Дагани маё каханне, юнацтва дагани, да жаданага спаткання свайго бегу не спыні, да жаданага спаткання свайго бегу не спыні. Палявая кветачка, кажа пра Ганну Радзько народны артыст Беларусі, кампазітар Эдуард Зарыцкі. Ганна Станіславаўна не імкнулася, як іншыя, быць заўсёды на вачах гледачоў. Для яе на першым месцы стаяла сям'я, хатнія клопаты, а потым толькі сцэна. Нават на зборных канцэртах за кулісамі доўга не затрымлівалася. Як успамінаюць калегі, выйшла, праспявала і схавалася. Аднойчы вайскоўцы пад Мінскам запланавалі 2 зборных канцэрта і запрасілі знакамітых артыстаў. Праходзіць першы канцэрт, чакаюць другі. Раптам аб'яўляюць, што нешта здарылася і выступленне адмяняецца. Музыканты і спевакі засмуціліся, і толькі Ганна Радзько узрадавалася. Ура! Паедзем да хаты! Прыязджайце дадому, грае там свае песні беларуская спевачка. Ці то раніцай звонкай, ці то вечарам ціхім, прыязджайце дадому, на сустрэчу з яшчэ незабытым дзяцінствам, дзе матуля калыску люляла малому. Прыязджайце дадому, прыязджайце дадому, і нідзе не губляйце нашу даўнюю казку. Прыязджайце да маці,
встаньте вранку, не томите матулю, одинотой шаканья, что як стренуть во столики пустая буслянка, ды над лугом старая хриплая каня. Приезжайте додому, приезжайте Падчас гастроля ў Вені Ганна Радзько пабывала ў доме моды на сусветным паказе. Спявачку вельмі ўразілі мадэлі. Яны былі рознага росту, незвычайна апранутыя, харызматычныя і зусім не худыя, як ёй казалі. Здзівіла, што ў вопратку паказвалі таксама і мужчыны. Нарэчы, свой першы канцэртны гарнітур Ганна Радзько перарабіла з сукенкі сястры яшчэ ў школе. Потым амаль кожны сцэнічны касцюм спявачка шыла сама сабе. Вы можете побачыць яе швейнае майстэрства ў песні 1989 года «Першыя марозы». Калину поле до меня достали, на калину поле до меня достали. Часто и недалечка, як костер палае, нам было праздно. Теплую туманочку, нам было праздночку, теплую туманочку. А твой туманочек пахнет, як снопочек, голова ж кругом, а стяжинка лугом, голова ж кругом. Стяжинка луга. Раскажите нам, як правильно выконваць. Мы рэпетыруем, а у нас ніяк не атрымліваецца. Надта цяжкая мелодыя. Прасілі Ганну Радзько маладыя жанчыны з мясцовага ансамбля. Асабліва шчыра прымалі яе песні вяскоўцы. Пасля канцэрта ў сельскіх клубах бабулі стараліся дакрануцца да рук Ганны. Казалі, што удзячны за такі добры адпачынак. Ганна Станіслаўна і сама вучылася ў народа, запісвала, апрацоўвала, затым спявала. Песню ў вішнёвым садочку многія чулі на ўкраінскай мове. Ганна Радзько пераклала яе на беларускую. І вось, што з гэтага атрымалася. Ой, у вішнёвым саду, там соловейка щебетал, додому я просилася, а ты мяне всё не пускал. Ой, милый мой, а я твоя, пусти меня, зайшла зара, прочнется мамушка моя, буде пытать я была, а ты ой дай такий отказ, такая светла майська ночь, весна іде красу.
а то є світ і ради все. Дочка моя, что кажешь ты, где ты гуляла целую ночь, чего расплетена коса, она в очах блещет слеза. Коса моя расплетена, я ей подруга расплела, она в очах блещет слеза, бо з милым я простилася. Одним разом Ганна Радсько гастролювала в Абхазії. У перепинку підсів до її музикант грузин з оркестру і каже: «Я бачу, ви сидите засмучені. Не треба. З нами виступають многі артисти, у тим ліку і молода співачка Тамара Гвірцителі. Симпатична, талановита, але ви мені подобаєтеся лепше. У вас башний задор, нейкая жаноцкая пяшчотнасць і весялосць». Падтрымка незнайомага мужчыны-музыканта дапамагла Ганне выканаць песню «Кавалёк» з такім натхненнем, што яе потым яшчэ некалькі разоў вызывалі на біс. Мы поедем в лесочек, в лесок, в лесок, в лесочек, в лесок, в лесок, в лесочек. Ковалек, ковалек, ковалечек, ковалек, ковалек, ковалечек. Ганна Радсько застаецца для многіх агеньчыкам беларускай народнай творчасці. Многія яе песні і сёння выконваюць мастацкія калектывы. Некаторыя кампазіцыі трапілі ў залаты фонд Дзяржтэлерадыё СССР. І гэта заслужана. У кожным часе і у кожным сэрцы застаюцца свае вёсны і восені, свае песні. Варта толькі ўзяць хоць невялічкую іх частку, угледзецца ў далечыню мінулага, і вы ўбачыце. Пасля столькіх гадоў яны могуць красаваць і зіхацець, як у першы раз. З вами быў Мікалай Скорыкаў. Да сустрэчы!